Віцебску праспект будаўнікоў з мікрараёнам Білева плануюць злучыць у 2019 годзе. У адпаведнасці з генеральным планам развіцця абласнога цэнтра магістраль працягнецца да вуліцы Караткевіча. Зараз на пляцоўцы актыўна вядуць работы адразу 10 падрадных арганізацый. Задача нумар 1 – вынос інжынерных камунікацый, газа- і водаправода, цеплатрасы, электрасетак. Поўным ходам ідуць работы і на падземным пераходзе на скрыжаванні вуліцы Петруся-Броўкі і праспекта будаўнікоў. Тэму працягне Віктор Праліч. Гэта зараз праспект будаўнікоў у раёне тэлезавода заканчваецца, аднак над яго працягам кожны дзень актыўна працуюць каля 60 чалавек. Работы на будучай дарожнай артэрыі вядуцца адразу з двух бакоў – з мікрараёна Білева і існуючай магістралі. Сустрэнуцца будаўнічыя брыгады на чыгуначным перагоне. Проектом предусмотрено устройство дорожного насыпи и устройство асфальтобетонного покрытия под будущим мостовым сооружением. То есть дорожное полотно останется в тех же отметках, как и на сегодняшний день. Зусім новы выгляд набудзе і даўно набіўшы аскоміну падземны пераход для завода «Віцязь». Даўгабуд з мінулага стагоддзя завершаць. З'явіцца дадатковы праход, які злучыць два бакі новага праспекта. Адраджэннем займаюцца спецыялісты Витебск-Аблсельбуда. В нижнем участке подземного перехода установлен дренажный насос, который в течение, наверное, 10 дней была откачана вода. И сейчас при наполнении его, наполняется он несущественно. При наступлении, я думаю, благоприятного периода, это весна, начнутся работы по этому 8-му этапу. И в течение, я думаю, лета-весны данный участок будет закончен полностью. То есть 6-й этап нового строительства и 8-й этап восстановления старого. По праекце шырыня новой трассы складзе каля 12,5 метраў у абодвух напрамках. У планах зрабіць шырокімі і тратуары, акрамя таго з'явяцца веладарожкі. Праект у лісце чакання і супрацоўнікаў ДАИ. Введение в эксплуатацию участка дороги, соединяющего проспект Строителей с улицы генерала Ивановского, позволит снизить нагрузку транспортного потока на проезжую часть проспекта Московского с микрорайона Билева в утреннее и вечернее время. Также на данном пересечении будет введен в эксплуатацию подземный пешеходный переход, что позволит исключить движение пешеходов по проезжей части и максимально позволит обеспечить безопасность дорожного движения. Працягнуць праспект будаўнікоў усяго толькі на 1 кіламетр. Але і гэтага невялікага адрэзка будзе дастаткова, каб разгрузіць праблемны Маскоўскі праспект. Дарэчы, гэта самая папулярная дарожная артэрыя, якая звязвае 30-тысячны жылы мікрараён Білева з цэнтрам Віцебска. Віктор Праліч, Леонид Табола, навіны Віцебск.